Флюоресцентныя танцы, карціны, створаныя з прамянёў і тысячы агнёў. Казачнае шоу падарыў 4-ты фестываль святла «Гомель Лайт Фэст». Сёлета ў ім прынялі ўдзел артысты з Беларусі, Расіі, Украіны і Літвы. Аналага ў гэтаму фестывалю ў краіне няма. Ён накіраваны на папулярызацыю светлавога шоу і сумежных жанраў эстраднага і цыркавога мастацтва. У праграме майстар-класы для ўдзельнікаў, дабрачыннае дзіцячае шоу і заключны гала-канцэрт. Светлавое абсталяванне выканаўцаў год за годам становіцца больш арыгінальным. Яно ўплецена ў вопратку і сцэнічны рэквізіт. Акрамя светлавога рашэння, журы ацэньвала синхроннасць дзеянняў артыстаў, арыгінальнасць і драматургію нумара. Большинство артистов, которые здесь выступали, они все равно так или иначе фаер-шоу представители, да? Но световое шоу – это совсем другая вселенная. Тут нужно раз в 10 больше заморочиться, чтобы получилось хотя бы примерно так же по зрелищности, как шоу с огнем. Номера также разные, поэтому интересно было, конечно, выбирать среди них. Вот я больше люблю какие-то сюжеты, идеи интересные. Даже если нету наполнения спецэффектами какого-то сильного света, реквизита, то сама идея уже стоит того, чтобы ее увидеть, подумать над ней. Па выніках конкурсных выступленняў першае месца ў намінацыі «Малая форма» атрымаў дуэт «Даблвэй» з Віцебска. Сярод вялікіх калектываў перамога ў каманды «Міністрэлі» з Чарнігава. Гран-пры фестывалю таксама адправілася ў Чарнігаў разам з дуэтам «Старлайт».